Па гэтым усе пазнаюць, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў адзін да аднаго. Апошнія словы Евангелія сёння ў пятую велікодную нядзелю. Паважаныя бацькі і хросныя, умілаваныя ў Хрысце пану браты і сёстры. Як бачыце, Езус кажа, крытэрый хрысціяніна незалежны ад яго адукацыі, не ад узроўню яго статусу сацыяльнага. А крытэрый залежыць ад таго, як ён жыве ў любові альбо не. Тут усе павінны быць роўныя. І вось тут заключаецца цікавасць неба, Божага валадарства, што ўсе ў небе на розных узроўнях, адукацыях, розных мовах, інтэлігенцыях, там неважна, як душы людзей, якія жылі на зямлі і чым займаліся, будуць у гармоніі у адной, так сказать, волне з Господом. Это любовь. Пребывание у небе – это пребывание в вечной любви. І таму Езус, адыходзячы з гэтага свету, пакінуў нам вось гэты запавет любові. Усе іншыя права, абавязкі, нормы, мэты, мадэлі, ідэі, не знаю, што яшчэ назваць, усё гэта павінна быць падпарадкавана любові, памазана любоўю. Калі гэтага няма, гэта губляе сваю каштоўнасць. А зараз вам прачытаю з вядомага, усім вядомага хрысціянам гімна о любові святого апостола Павла, які нам перададзены ў першым пасланні да Карынцянаў у 13 главе. Паглядзіце, перад тым, як Павел апостол разважае, чым ёсць любоў, ён распачынае з чаго? Калі я б гаварыў мовамі людзей і анёлаў, а любові не меў бы, то я быў бы як медзь, што звініць, альбо цымбалы, што гудзяць. Знаете, что такое мова анёлаў? Мова анёлаў, таксама ў Бібліі сказана, што ёсць харызма малітвы языках. Малітва ў языках – это мова анёлаў. Хрысціянін, які любіць Бога, які адкрыты на Духа Святога, можа атрымаць такі дар малітвы ў языках. Ён праслаўляе Бога ў невядомай для яго мове. І гэта мова анёльская. Мова анёльская. Ён сам не разумее, што ён прамаўляе, але праслаўляе Бога мовай анёлаў. І Павел кажа, нават калі да такога ўзроўня духоўнага ты дайшоў, але не маеш любові, ну то твая мова і праслаўленне Бога як цымбалы. Дрым-дрым, дрым-дрым, дрым-дрым. Не? Далей кажа, моцныя словы. Калі б я меў дар праракавання, дар прароцтва, ведаў бы усе таямніцы і усялякія веды, і меў бы нават веру, што і горы пераносяць. От бы нам веру такую мець, Езус кажа, каб вы мелі веру, як зёрнышка гарчычна, то горы бы пераносілі. А нават Павел кажа, калі б мелі б такую веру, што горы бы двигаў, а любові не меў бы, быў бы нічым. Ого! Моцнае слово. Далей чытаем, яшчэ мацнейшае. Калі б я раздаў для бедных усю сваю маёмасць, а сваё цела аддаў бы на спаленне, у жертву бы прынёс прям сваё цела, але любові не меў бы,
ніякай мне з гэтага карысці. Што это азначае? Так, як бы Павел апостол узяў і абесцэніў усе ахвяры, усе здольнасці. Не? Цікава. Не, ён не абесцэніў. Ён паказвае, што ўсё, што мы за жыццё сваё можам асягнуць і нават аж наднатуральныя здольнасці атрымаць, так як там малітва языкоў, ці там прароцтва, напрыклад, да? Калі яны не памазаны любоўю, калі яны не выходзяць з сэрца з любові, ну то яны губляюць сваю каштоўнасць. Які робім з гэтага вывад? Што самае галоўнае – это любоў. І напрыканцы ён гімна так і кажа у 13 строке. Трываюць тры – вера, надзея і любоў. Але большая з іх – это любоў. І чаму? Таму што Бог ёсць любоў. І Езус кажа, як будуць вас пазнаваць, што вы мае вучні? Калі будзеце мець любоў адзін да другога. Чаму хрысціянства такое сёння шаткае, слабае, крызіснае? Таму што мы не бачым любові. Мы не бачым самых галоўных плодоў, плёнаў, не, нашай веры в Бога. Таму ўсё павінна быць падпарадкавана любові. Вось бацькі сёння прыносяць сваіх дзетак да хросту. Да? Дзеці – это хто? Это плод любові. Это плод любові. Што дзецям найважнейшае патрэбна? Скажаце, ежа, убранне – это ўсё патрэбна, таму што яны ў целе. Это ж не анёлы радзіліся, это дзеці, людзі. Але найбольшая ім патрэбная любоў. Што патрэбнае старому чалавеку у старасці, который ўжо ўсё зрабіў у сваім жыцці, которого ўжо нічого не задавальняе? Што чакае такі чалавек у 80, у 90 гадоў? У самоце. Нічога, акрамя любові. Яго ўжо нішто моцна не цікавіць. Уже ні моды, ні краскі, ні адзежы, нічого ўжо не цікавіць. Яму трэба проста любові. Таму што мы створаныя для любові. Дзеткі здавалі экзамен у суботу, не, пытаўся ў іх. Да? Хто такі Бог, для чаго стварыў чалавека? Яны казалі, да, што Бог стварыў чалавека для любові. І таму это ўся наша праца, все наши справы павінны быць падпарадкаваны гэтай мэце, каб вучыцца любві. У Господа это не твой дар. Езус выразна кажа, так любіце, як я полюбіў. Мужчыны, як вы павінны любіць сваіх жон? Так, як Езус полюбіў касцёл. Сябе склаў жертву ради касцёла. Як жонкі павінны любіць сваіх мужэй, падпарадковуючыся ім? Але, конечно, як жонкам любіць мужэй сваіх, калі мужыя не праяўляюць да іх любові. І зачастую жанчыны разачарованы намі, мужчынамі. Потому что мы не умеем любить. Запомните тое, што сказаў Павел. Нават если тело свое в жертву зложишь, нібы Богу, але любви не маеш, ну ничто это. Разумеете, якая там моцная наука Христа про любовь? Мы сегодня спевали Псалом 145, да? Мы глядзім на Бога,
які праяўляе да нас заўсёды сваю любоў. І як ён праяўляе? Шчодры і міласэрны Пан, доўгацярпелівы, шмат міласцівы, добры да ўсіх, і міласэрнасць Яго над усімі стварэннямі Ягонымі. Чуеш? Такі наш Бог. Так Бог любит тебя и меня. У нас это не местится в голове. А в голове это не вместишь. Это надо пережить сердцем. Переживать сердцем, душою своей, як Бог тебя любит. Нам треба над этим задуматься. Это плод, это самый главный плод нашего життя. Всей нашей веры, працы, жертваў, всего остального. Так, это тяжкая праца. Поэтому Павел, апостол, своим учням Барнабам, мы читали это в первом читании, с Дзеяў апостолаў, калі вярнуліся ў Лістру, Іконію, Антыёхію, яны прапаведвалі Евангелие Божие у першай царкве, у першым касцёле. Заахвочвалі трываць у веры в Господа, тому что без веры ніколі не научишься любить. Что там сказано? Бо нам трэба прайсці праз многія цярпенні, каб увайсці ў Божае валадарства. Чуеце? Навучыцца любіць, гэта значыць прайсці праз многія цярпенні. І разам з Христом увайсці ў Божае валадарства. Любить это ахвяра, это терпение. И без Господа никто не научится любить. Никто. Все наши такие, знаете, проявления любви, это такое только адлюстравание, маленькое адлюстравание сапраўдной любові, якую Бог мае до нас. А вучыцца мы павінны усё свое жыццё, пакуль б'ецца твоё сэрца, хрысціянін, а ты мусіш вучыцца любові ў Езуса. Ні ў кого больш, толькі ў Езуса. Таму яднайцеся з Господам і шукайце Яго святой волі. А нас чакае тое, што мы сёння пачулі ў другім чытанні у кнігі Апакаліпсіса, да? Скінія з Богам. Яну была показана візія неба. Хто знаходзіцца ў небе, што мы там будзем рабіць? Вытра кожную слязу з іхніх вачэй. Не будзе там ні смерці, ні смутку, ні плачу, ні болю. Ужо не будзе, бо ранейшае мінула. І той, хто сядзеў на троне, сказаў: «Вось чыню усё новае». А новае Господь чыніць толькі праз любоў. Все, что будет новое в небе, это только силой Божьей любви. Тому оцениваем наше життя только у перспективе любови Божьей. Ничто иншее не ценится у вечности. Аминь.